Вось, паглядзі, святы Юр'я на белым кані, у руках трымае ключы. Ад чаго? Ад вясны. Адмыкаць, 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 адмыкаць іржавы замок. Выпускаць на тянькі, на прастор, на прасткі, хай ляціць хараство. Годзе хавацца, годзе хаваць, скарбы без справы змарнеюць ушчэнт. Годзе цурацца свайго хараства. Зяе любоў, як дыямент. Добрый вечер, шановное господарство. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вечерний Витебск». Усім добрый вечер, Сержук, вітаю цябе. Добрый вечер, Иван. Вось так раптоўна пачалася наша праграма. Давно так не пачыналася. Не пачыналася. Ніколі так не пачыналася. Мы адразу прадстаўляем нашага гостя. Гэта Андрусь Такінданг, і мастак, і музыка, і паэт, і телевядоўца, і лідар гурта «Рэха», конечно же. Добрый вечер, Андрусь. Всем добрый вечер. Скажу адразу, что чакали тебе давно, уже колькі год выходим мы ў эфир, так у вечернім Витебску, вы столькі і чакали. І ўжо нават тэлегледачы пыталіся, чаму няма Андрусіка, дзе ж ён падзеўся, чаму ён до нас не завітвае. Таму што ў горадзе цябе час ад часу бачаць, а у нас у студыі ні разу не было. Бывае часам з выступамі ў вашым цудоўным прыгожым горадзе, і заўсёды для мяне свята, калі прыязджаю да вас. Па-першае, у вас такі рэльеф класны. Не тое, што у нас Мінск такі ўвесь роўны, а у вас тут і горачка, і там узгорачак, і едзеш, і прыгожа сапраўды. Ну, я думаю, что спачатку мы будем раскрывать тебе як музыку. Так, і адразу у вас такое пытанне, глядзі, калі набіраеш у пошукавай сістэме якой-небудзь гурт «Рэха», так, Андрусь Такінданг, гурт «Рэха», адна з першых спасылак ідзе на кавер-бэнды. Вось, і гурт «Рэха» у тым самым спісе кавер-бэнду. Вось пра гэта я не ведаў, дарэчы. Ну, на самой справе так выпадкова апынулася. У нас ёсць кавер на одну песню. Гэта песня гурта гурта «Чайф», Аргентина, Ямайка, 5-0. Вот. Просто, ну, у нас есть сябры, которые там, у которых есть сайт кавер-бэнда, он кажет, давайте мы вас так само туды пропишем, вот, магчыма, у вас будет больше концертов на вяселлях. И часом нам телефонуют, мы после тлумачым, что мы на самой справе не играем чужие песни, играем свои, але так само весело, и, ну, часом люди погоджаются, что давайте так, сапраўды, со своей творчестью на наш корпоратив, на наше свято запрашаем. Но вось тое, што вы граеце, гэта як можна акрэсліць? Гэта які напрамак? Гэта фольк, але гэта нейкі незвычайны, таму што зараз... Я разумею, да чаго ты вядзеш. Мы ўжо размаўлялі з табой наконт гэтага, таму што часам пішуць, што гурт «Рэха» і стылістыка фольк-мадэрн, хаця... Фольк-мадэрн. Фольк-мадэрн, нават так, фольк-мадэрн. Хаця колькі я чуў выступаў, і як асобна, і з гуртом, ну, нешта фольк-мадэрн я б, напрыклад, так не назваў бы. Ну, сапраўды, неяк так павялося. Напэўна, даўным-даўно нехта сказаў, што вось гурт «Рэха» грае фольк-мадэрн. І гэта так падхапілася, і ў інтэрнэце гэта падхапілася такое вызначэнне. Вось. Зразумела, што мы не граем фольк-мадэрн. Мы граем, напэўна, шансон, напэўна, эстраду, напэўна, троху року мы граем. Вось. Ну, але раз... Такі гарадскі шансон. Гарадскі шансон, так. Называйце фольк-мадэрнам, галоўнае, не біце па галаве. Добра, а зараз шмат у Мінску, дарэчы, у Віцебску неяк, канешне, малавата, а ў Мінску шмат вулічных усялякіх выступаў, фестываляў, зараз нават зоркі сталічныя выходзяць проста ў падземку, так, і граюць. Як ты лічыш, вось добра, ці удзельнічаеш ты ў такіх? Я не ведаю, як гэта можна... Ну, не акцыя, а канцэрт. Гэта вельмі, я лічу, добра, таму што, ну, калі...
чалавек вяртаецца з працы, да прыкладу, у яго можа быць нейкі настрой там дрэнны ці што, і ён чуе музыку, то ёсць вялікая верагоднасць, што ён усміхнецца. І гэта такая агульная тэмпература па горадзе, яна тады становіцца больш адэкватнай. Таму што калі ёсць вулічнае мастацтва, то тады людзі больш разняволеныя, больш радасныя. Гэта ж яно і скіравана ў першую чаргу на выпадковага слухача вось гэтай вулічнай канцэрты, каб узняць агульны настрой у горадзе. І вось у Мінску сапраўды ёсць зараз вуліца Забіцкая, такая знакамітая, там, дзе ёсць розныя там, не ведаю, установы, там, дзе можна выпіць піва. Але і што добра, што і музыкам дазваляюць граць на вуліцы. І гэта вельмі класна. І важна, што адразу шмат музыкаў выйшла на вуліцу, што яны сталі лепш выконваць сваю музыку, таму што канкурэнцыя сярод музыкаў павялічылася. І ўжо, каб слухача зачапіць, трэба лепш іграць, трэба нешта арыгінальнае прыдумляць. Вось. Ну, мне здаецца, што у вас таксама з гэтым праблему, па-мойму, няма, што Ну, гэта толькі падчас фестывалю. Ну, гэта ёсць нейкі перыяд, калі гэта адбываецца. То бок у час славянскага базару. У час славянскага базару. Я думаю, што... А вось так зараз прайсці мы нікога не знойдзем. Ну, зараз ужо проста халодна, можа быць. Ну, гэта таксама добрая ідэя, калі зрабіць такі, можа, фестываль вулічны, так, каб ён па ўсіх гарадах так крочыў, вось гэта было б. Ну, фестываль гэта адна справа, а другая справа, калі ўжо музыкі стала выходзіць на вуліцу, калі ўжо фестываль не фестываль, але просто вось ты ведаеш, што будзеш ісці па горадзе, там будзе граць саксафон, а там будзе граць гітарыст, который табе падабаецца, як ён там выконвае песні. Вось, то я лічу, што калі гэта будзе, калі людзі да гэтага прывыкнуць, калі гэта стане нормай, то гэта будзе вялікае дасягненне. Ну, а я вось давялося мне пашчасціла глядзець выступ гурта Рэха ў поўным складзе, такім не тое, што адзін Андрусь такі дан, а у поўным складзе гэта колькі чалавек? Ну, я, может быть, тады назову музыкаў, калі ёсць такая Назовіце, магчымасць. калі Ім вас будзе прыемна. У нас ёсць нават гадзіна. Леонід Паўлёнак, гэта ударныя інструменты. Ён таксама удзельнік гурта «Нагуаль», лідар гурта «Нагуаль», такі знакаміты гурт ёсць. Ён грае ў гурце Рэха на барабанах. Кастусь Лісецкі – гэта бас-гітара, адзін з такіх удзельнікаў, который, можна сказаць, ад самага пачатку ледзьве заснавання гурта з намі. Віктар Паўлючэня – акардэаніст, мара ўсіх дзяўчат. Яўген Шурмей – гітара. Ну і да нас далучаецца час ад часу Марына Верэніч – вакал. Атрымліваецца, што 6 чалавек. Цяпер бывае, што зараз музыкі там на гастролях, туды-сюды, і часам склад так плавае. Ёсць там выступы, там, дзе мы іграем у трох, але калі казаць пра класічны такі склад, поўны, то гэтыя людзі, якіх я пералічыў. Ну вось мне пашчасціла пабываць на выступе, калі быў у Лепелі, амаль што на радзіме тваёй, так, на фестывалі ў гасцях у Цмока. І падчас, не памятаю якой песні, ты запрасіў амаль усіх гледачоў на сцэну. Гэта такі атрымаўся нечаканы, не ведаю, флешмоб. А гледачоў было шмат? Шмат было, і на сцэну выйшлі людзі і танчылі разам. Гэта як? Гэта была імправізацыя такая? Ну, я не ведаю, гэта не небяспечна гэта? Ну, на самой справе мы ж бачым, што публіка адэкватная, што, ў прынцыпе, можна людзей запрасіць на сцэну, і я лічу, што мы беларусы, асабліва на поўначы, такія стрыманыя досыць людзі. У нас такі характар стрыманы, мы індывідуалісты, і нас не так-то і лёгка разгайдаць, каб нам там было весела, каб мы маглі там у голас спяваць. А калі здараецца канцэрт, то гэта добрая нагода, каб свае эмоцыі мог не толькі артыст праявіць, але ў першую чаргу я лічу, што павінен слухач неяк паўдзельнічаць. Таму, для нас важна, калі мы бачым, што публіка ўжо саспела і гатовая, каб людзі маглі там пасля выйсці, паспяваць, там трохі патанчыць, каб пасля ім было што ўзгадаць. Не тое, што там мы проста праслухалі музыку, а тое, што і мы сталі часткай нейкай музычнай падзеі. І для нас гэта важна. Ну, і мне здаецца, гэта вельмі добры паказчык, таму што, напрыклад, тут у Віцебску, калі публіка выходзіць на сцэну, гэта павінен быць канцэрт ці Стаса Міхайлава, ці Валеры Меладзе, і ўсё зразумела. Вось калі гурт і вось такі хлопчык запрашае, усе падымаюцца, гэта... Так, там танчыць, там потым не сагнаць з той сцэны. Ну, просто галоўнае, мне здаецца, што калі ты паважаеш свайго слухача, і ты маеш з ім нейкі кантакт, ты разумееш, што вось ён ужо гатовы выйсці на сцэну, што можна яго запрасіць.
Ну, акрамя гурта рэха таксама ж музычная дзейнасць у цябе існуе, не толькі як у якасці саліста, вакаліста, так, як зараз мы бачым у такім фармаце. Я ведаю, што не так даўно з'явіўся такі праект, як «Хостел». З Алесем Ясінскім, ён быў на студыі, можа памятаеш, такі баяніст, вось зараз ён у Празе жыве. Ну, вось, у прынцыпе, вось я пачаў нашу размову з песні акурат з гэтага праекта пра святога Юр'ю, пра надыход вясны, пра хараство. Гэта такі хостел, таму што гэта такі выпадковы даволі праект. Мы яго запісывалі ў Празе, вось, вандроўны праект, таму што Алесь Ясінскі, ён там сур'ёзны музыкант, у яго ёсць свае там музычныя калектывы, Unlimited Trio, ён сам выступае. Вось, ну, у мяне гурт рэха. А хостел гэта такое нешта паміж домам і дарогай. Вось. І таму вось мы зрабілі 7 песняў у такім паходным варыянце. Яны досыць камерна гучаць. Я б сказаў, што гэта фармат філармоніі нават. Ну, можа быць, так. Гэта не клубны, там трэба і слухаць, і музыку, і лірыку таксама. Гэта патрабуе нейкай своеасаблівай атмасферы такой. Ну, можа быць і так. Вось, ну, і гэтым праект для мяне каштоўны тым, што ён, ну, трохі адрозніваецца ад таго, што робіць Алесь, і ад таго, што раблю я там з гуртом рэха альбо з гаротніцай, вось. Ну, мае сэнс збірацца, калі ты нешта хочаш зрабіць іншае, вось, не паўтарыць самога сябе, а, ну, пашукаць нечага іншага. А ён будзе мець працяг нейкі гэты праект ваш з Алесем? Ну, на самой справе мы запісалі вось гэты альбом, але такой афіцыйнай прэзентацыі канцэртнай не было, таму што, ну, Алесь у Празе, я ў Менску, ён будзе мець працяг. Мы плануем зрабіць такую канцэртную прэзентацыю на бардаўскай восені. Гэта такі фестываль музычны, які адбываецца у Польшы каля беларускай мяжы. Вось, і як бы мне даехаць з Мінску, магчыма, Алесю даехаць з Прагі, вось, і такая кампрамісная тэрыторыя, і там будзе адбывацца прэзентацыя канцэртная альбому «Хостел». А вось, каб выконваць гэтую музыку, трэба збіраць усіх, хто удзельнічаў, ці можна... А там удзельнічалі толькі вось Андрусь ды Алесь. Ну, але там яшчэ не, там яшчэ ёсць і Ілля Чарнаклінаў, ён там у некаторых песнях грае на альце, вось. Я думаю, што будзем рабіць канцэртную прэзентацыю дуэтам удвух. Вось. А вось ты казаў, што мы, беларусы, такі асабліва з поўначы, спакойныя, да, разглядаць цяжка. Сур'ёзныя людзі, салідныя. Сур'ёзныя людзі. Андрусь, скажы, вось часта даводзіцца табе, я разумею, што гэта ўжо не першы раз, я думаю, гэтае пытанне, часта даводзіцца, ну, даказваць можаш, што ты беларус? Сапраўдны, не сапраўдны, а звычайны беларус, як усе астатнія жыхары нашай краіны. Ну, на самой справе, для сябе гэта ўжо, як бы, ну, мне не мае сэнсу это даказваць, а в прынцыпе-то, калі ты жывеш вось так навідавоку, то, ну, ўжо людзі ведаюць, што ёсць такі Андрусь, што ён там спявае песні па-беларуску, вось, і я думаю, што больш-менш звыкліся. Таму, а тым больш у нас у Беларусі збольшага людзі тактоўныя, як кажуць, як я казаў, такія стрыманыя, то, ў прынцыпе, і асабліва не пытаюцца, а ўжо ў працэсе, там, не ведаю, размовы, ўжо самі разумеюць, што я беларус. Я думаю, час у нас самы... Ну, конечно, что-нибудь послухать. Инструмент есть, тому мы б з задавальненнем паслухалі яшчэ якую кампазіцыю. Ну, можа быць, паспрабую тады рабіць нейкія прэзентацыі, раз у нас ужо, ну, в прынцыпе, эфір, то, можа быць, паспрабаваць нейкія новыя песні. Хаця, вядома, хвалююся, таму што прасцей граць тое, што ўжо пад пальцамі, як кажуць, але прэм'ера гэта заўжды цікава. Не хвалюйцеся, усе свае, калі ласка. Мяне падмарозіла, у 90-х мяне адпусціла. Толькі цяпер з нябыту з пад'езду выйшаў па горадзе, усцяж разглядаю прыгожых людзей. Ніхто не пытае пра густы музычныя, пра пражыванне майго арэол. Культурна ўсё і сімпатычна, модна, стэрыльна наўкол. Металістаў валасатых, брудных панкаў, карнавал, рэйвераў і нефармалаў падмяніў міленіал. Меламан, міленіал, міленіал, меламан, меламан, міленіал.
меломан, миллениал, миллениал, меломан, меломан, миллениал, миллениал, меломан. Прэм'ера адбылася. Дзякуй. Дзякуй, Андрусь. Калі мы ўжо заговорили наконт беларусаў і беларускай мовы, як так сталася, што ты амаль всю краіну, не амаль всю, а ўсю краіну ў свой час вывучыў размаўляць па-беларуску з экранаў тэлевізара? Ну, гэта прыемная выпадковасць. Калі вось поступила такая прапанова, ну, праводзіць перадачу «Беларуская мова», ну, для мяне гэта было нечаканасцю, і я хваляваўся, таму што я разумеў, што, па-першае, трэба быць там філолагам альбо там нейкім навукоўцам, а я, ну, звычайны носьбіт, чалавек, які карыстаецца беларускай мовай, але піша з граматычнымі памылкамі, там думае, ці тое слово я ўжыў, ці правільна, ці адпаведна, ці неадпаведна. Вось. Ну, але тым не менш пагадзіўся, ну і так апынулася, што сапраўды, напэўна, гадоў 5 мы такую перадачу рабілі. І, ну, для мяне гэта было карысна, таму што ну, я сам шмат чаго даведаўся пра паходжанне нашых слоў беларускіх. Вось. І ну, неяк свой багаж моўны папоўніў. Ну, для мяне карысна было, спадзяюся, што і для слухачоў было таксама карысна, што было, можа быць, весела, можа быць, забаўляльна, ну, але, можа быць, нейкія там веды адклаліся ў галаве. Ну, вось гэтае філалагічнае даследаванне вы самі праводзілі ці дапамагалі рэдактары? Вядома, у нас была каманда. Вось. Спадарня Алена Анісім, яна займалася навуковай базай. Вось. Яна мае адпаведную адукацыю. Вось. Ну, былі аператоры, которые рабілі прыгожую картинку. Ну, вядома, што чалавек бачыць у кадры там аднаго-двух чалавек, але за нашымі спінамі стаяць ну, людзі, которые робяць, каб это ўсё было прыгожа, там гукарэжысёры, аператары, ну, кіроўцы. Ну, на самой справе вядома, што ёсць людзі, которые там, можа быць, там хуткімі цітрамі бягуць у канцы, але справа ў іх не менш важная, каб гэта ўсё было, каб гэта ўсё магчыма было глядзець па тэлевізору і атрымліваць задавальненне. Ну, вось, цябе шмат, магу сказаць, што шмат у соцсетках і ўвогуле відосы выкладваеш і вершы, так, вершы з вёскі Чэрцы, так, і усялякія вандроўкі, ўсё гэта можна назіраць. Вось зараз няма такога жадання зрабіць свой уласны праект? «Папрадай бараду», здаецца, гэта ж быў твой праект, так? Так. Вось яшчэ, напрыклад, нейкі беларускамоўны праект, праз песні твае, напрыклад, вучыць беларускую мову, такі вось проста ў соцсетках, не на тэлеканалах, а зрабіць у інтэрнэце? Ну, пакуль што унутранай патрэбы няма. Ёсць патрэба дзяліцца нейкімі навінамі, альбо там, ну, калі ты прыдумляеш песню, і каб зразумець, ці варта яе ўводзіць у канцэрт, ці не варта, то я спрабую яе выкласці, там, скажем, ну, Інстаграм, там, Фейсбук, Контакт, каб ну, можна было зразумець там рэакцыю людзей і як эта песня на мае права на жыццё, ці лепш яе там забыць і ніколі ў жыцці не выконваць. Вось. Таму гэта для мяне важна, вось, выкладаць песні. А неяк займацца такой асветай ўсё ж такі без дапамогі некага знаўцы, то для мяне гэта будзе цяжка. А скажы, у вёсцы, вось у гэтай вёсцы, дзе ты дзяцінства правёў, так? Я ж разумею, што нарадзіўся ў Мінску, а потым, пакуль бацькі працавалі, адвезлі да дзядулі з бабулі. І давайце для тэлегледачоў, хто не ведае, акрэслім, што гэта Лепельшчына, так? Гэта Лепельшчына, таму ўсё блізка, ўсё побач. Гэта ж наш хлопец. Я перадаю прывітанне маёй бабулі Евгеніі Івановне, яна абавязкова паглядзіць гэта, будзе глядзець, сачыць, вось, і вядома, тут все паблізу, все побач, і я адчуваю сябе таксама, як дома у вас. Вось у вёсцы табой ганарацца, кажуць, о, это ж наш, прабіўся як? Ну, справа ў тым, што я ўжо з паважанай сям'і ў вёсцы, таму што мой дзядуля быў настаўнікам, мая бабуля настаўніца. Гэта ўжо калі у вёсцы там настаўнік, у нас школа была ў вёсцы, вось, то гэта ўжо, значыць, ну, нейкая сям'я паважаная. І таму у мяне ўжо быў нейкі такі запас рэспекту ад мясцовых жыхароў. І таму мне як бы было прасцей. Ну і, напэўна, былі нейкія чаканні, што раз ты з сям'і настаўнікаў, то мы ведаем твайго дзядзьку, вось такі чалавек паважаны, вось твой дзядуля, бабуля твая. І, значыць, ўжо былі нейкія чаканні, і таму мусіў іх апраўдваць, мусіў неяк даганяць, падцягвацца пад сваю сям'ю, каб адпавядаць.
Ну і калі вы ўсё дзяцінства правялі вось так у вёсцы, вас чакала ўсё тое, што адбываецца заўжды, калі ёсць бабуля, калі ёсць нейкая нават жывёлка, я так спытаюся, свойская. Вось можаце крыху распавесці вось пра тое, як праходзілі ваше дзяцінства ў вёсцы? Ці ўмееш, напрыклад, карову там? Ну, я вось пра гэта. Пра гэта пытаўся. Не саромся. Ну, справа ў тым, што мяне дзядуля вучыў працаваць. Я, конечно, нерваваўся, што як эту траву касіць, як эту касу хляпаць, это не атрымліваецца, то не атрымліваецца. Але дзядуля терпяліва, меў цярпенне і казаў, што вось так, давай яшчэ разок паспрабуем. Ну і вось, дзякуючы гэтаму, асвоіў там як. А як это было сена в трэсці, капешкі складаць, калі дождж, пасля растрасаць, калі сонца. Думаю, ось як жа ж добра жыць у Мінску. А пасля такой вясковай працы прыязджаў у Мінск, адчуваў у руках сілу, і такія крылы былі, і была магчымасць ствараць песні, там, думаць пра карціны, таму што, вось эта праца фізічная, яна неяк вызваляла мазгі для нейкай працы такой інтэлектуальнай. Я не ведаю. Нейкая назапашвалась энергія, калі ты там працаваў, і табе гэта не падабалася, і было цяжка. І пасля думаў, вось як я прыйду, ці прыеду ў Мінск, як пачну прыдумляць нейкую песню, ці рабіць там карціну. І я лічу, што дзякуючы таму, што мяне дзядуля вучыў працы, дзядзька вучыў працы, мне ўдалося таксама, не ведаю, вось гэты багаж узяць і выкарыстоўваць яго ў сваёй творчасці. Гэта вельмі вялікая, не ведаю, школа працы і, не ведаю, для мяне это філасофская нават нейкая школа. Калі ты вяртаешся з поля, стомлены, змораны, у цябе нейкі час, ты глядзіш на неба, глядзіш на траву, глядзіш на штакет, на шыфер шэры, і адразу ёсць рытм, ёсць нейкая паэзія ў гэтым ва ўсім. Толькі галоўнае заўважаць і выкарыстоўваць. Гэта зноў-такі можа заўважыць, я так думаю, такі... Той, хто жадае заўважаць. І гарадскі чалавек, і той, хто жадае, але глядзі, у цябе была такая змены былі. То ў вёсцы, то ў горадзе. Калі ты заўжды ў вёсцы, дык калі ж там, калі толькі фізічная праца, калі ж там карціны пісаць. Калі ўжо закранулі карціны, адразу да гэтага, я думаю, вернемся. Мы попросім нашага рэжысёра зараз паказаць карціны твои, не ў студыі, на жаль, а гэта фотаздымкі, вось яны ўжо у нас на экране. Вось, Андрусь, глядзі, это моя хата вясковая. Яна, здаецца, называецца «Дзядуліна хата», так? Так. Кабета, вось карціна. Ось, снежны чалавек у Мінску. Так. А як ты сам лічыш, ці месца тваім карцінам у звычайнай кватэры? Ці гэта ўсё ж такі мастацтва галерэйнае, ці нейкі музей лепей зрабіць выставу? Ці можна, як сам па энергетыцы, так адчуваеш, што ці можна яе павесіць проста дзесьці? Я думаю, што ёсць, вядома, такія працы спецыяльныя. Напрыклад, крыжовы шлях, там было ўкрыжаванне, гэта зразумела, што не ў кожнай кватэры ты павесіш там укрыжаванне. Але большасць карцін, яны такія досыць дэмакратычныя, яны разнакаляровыя, яны радасныя і вясёлыя, таму я думаю, што яны будуць цалкам нармальна глядзецца над ложкам альбо там на кухні, і я супраць гэтага нічога не маю. Але, наколькі я ведаю, выстаў, Андрусь, не шмат. Ці наогул няма? Выстаў не шмат, так. Таму што я разумею, што калі рабіць выставу, то гэта мусіць быць такі сур'ёзны падыход, ты мусіш сядзець па вушы ў мастацтве і абмежаваць рэзка канцэрты, стварэнне песенек. Гэта таксама мастацтва? Вы па вушы ў гэтым? Па вушы ў уяўленчым мастацтве, скажам так. Калі рабіць персанальную выставу, то зразумела, то гэта мусіць быць канцэпцыя нейкая, мусіць быць свежыя працы, А так, я удзельнічаю ў зборных выставах, там, дзе ты можаш даць 2, 3, 4 свае працы. Вось зараз у Палацы мастацтва ў Мінску адбываецца такая выстава. Але замахнуцца на персанальную, то гэта зразумела, што можа быць раз на 2 гады, на 3 гады, вось так толькі. І спецыяльнасць жа у цябе мастак-рэстаўратар. Так, мастак-рэстаўратар. І вось сапраўды займаешся гэтым?
І скончыў жа беларускі дзяржаўны універсітэт культуры, так, па гэтай спецыяльнасці. То бок, я так разумею, што першапачаткова мастацтва было першым, а потым ужо, як сам кажаш, песенькі. Нават не песні, упарта кажа песенькі, Андрухі. У дзяцінстве мяне аддалі такі ў музычную школу, я туды пахадзіў, але кінуў. Вось, і ўжо паступіў у каледж мастацтваў, менавіта на жывапіс. У народзе яго называюць парнат, каледж мастацтваў імя Ахрэмчыка. Вось, і так ужо з 5 класа там, да інстытута вось, і займаўся толькі, атрымліваў адукацыю як мастак. Сумленна адпрацаваў размеркаванне як мастак-рэстаўратар, але зразумеў, што у музеі архітэктуры і побыту ёсць такі падменскі музей. У Азярцы. Так, там вёска побач Азярцы, так, Строчыцы побач вёска. Вось. Я зразумеў, што каб быць рэстаўратарам, то гэта павінен быць больш сур'ёзны падыход. Гэта ты не толькі мастак, нават у меншай ступені мастак, як навуковец, як захавальнік чужой творчай спадчыны. Гэта павінен быць аналітычны розум, павінны мазгі добра працаваць. Я зразумеў, што лепш я не буду там шкодзіць творам мастацтва, лепш я буду там больш улягаць у свой жывапіс. Таму што сапраўды быць мастаком-рэстаўратарам гэта вялікая адказнасць перад аўтарам папярэднім, там, скажем, 19 стагоддзя, чыю ты працу рэстаўруеш. У мяне там быў цудоўны калектыў пад старэйшыя таварышы, которые мне там накіроўвалі, казалі, што вось гэта рабі, гэта лепш так рабі, гэта лепш так рабі. Перадаю вялікае прывітанне цудоўным рэстаўратарам, сапраўды вялікім прафесіяналам і навукоўцам, якія працуюць у музеі архітэктуры і побыту. І гэта праца дазволіла мне паглядзець на чужое мастацтва, так, зразумець прыгажосць беларускага іканапісу, скажам, 19 стагоддзя. Але я зразумеў, што мне прасцей займацца сваёй творчасцю, ці то музычнай, ці то жывапіснай. Але ўсё ж такі сваімі рукамі нешта аднавілі, нешта палепшылася, нешта з'явілася. Я спадзяюся, не пагоршыў. Гэта самае галоўнае. Гэта дэвіз рэстаўратара, так, нельга нашкодзіць, таму што, вядома, хочацца, а зараз я вазьму там больш яркай фарбай, падмалюю, будзе зусім прыгожа, паднаўлю. І гэта такая ёсць вялікая небяспека, таму што лепш захаваць нават, калі там ёсць нейкія страты, чым зрабіць такі цалкам новы твор, каб нават стары аўтар і не пазнаваўся. Таму што ўсё ж такі карціна, ці то жывапіс, ці то любы іншы прадмет мастацтва, ён мае сваю гісторыю. І нават тыя страты і пашкоджанні, гэта можа быць таксама частка гэтай гісторыі. І трэба, каб было відаць, што вось тут трошачкі далікатна паправіў рэстаўратар, альбо захаваў, каб это далей не развалівалася. Але галоўнае, каб аўтар першапачатковы, ён чытаўся, каб глядач бачыў, што сапраўды гэта твор не сучасны, гэта не ламінат, гэта не шклапакет, а гэта менавіта твор гістарычны, зроблены мастаком 19-16 стагоддзя. Не рабіць гэта ўсё пад еўраремонт. Не рабіць еўраремонт, так. Гэта як у медыкаў, галоўнае не нашкодзіць. Галоўнае не нашкодзіць, так. Вось медыкі і мастакі-рэстаўратары. А вось сярод карцін прыцягнула ўвагу селфі. Твоя карціна цікава, да? Уже аўтапартрэт уже можна не пісаць, уже селфі. Селфі, аўтапартрэт твой. Але чамусьці там вось... Калі гэта твоё селфі, сумны мне падалося там. Можа быць і сумнай, так. Таму што, вось колькі мы з табой знаёмы, звычайна ўсё неяк радасна адбываецца, а вось на селфі чамусьці і песні, з большага, не ўсе, канешне, да, але з большага вясёлай, такой энергіі ідзе, такі зарад бадзёрасці. А на селфі, Андрусь, можа, вось той, які ён унутры схаваўся, а тут ужо? Напэўна, таму што вядома, што чалавек ён розны, што мы не можам быць увесь час вясёлымі альбо увесь час сумнымі. Вядома, калі артыст выходзіць на сцэну, то ён застаецца самім сабой, але ён і працуе з гледачом. У яго мусіць быць добры настрой, нельга там свае праблемы, нейкія свае думкі цяжкія грузіць гледача. Ты працуеш і ты сапраўды радасны, бо атрымліваеш радасць ад гледача, ад таго, што ты на сцэне, што ты спяваеш. Калі ты застаешся там сам-насам, то ты там думаеш, ці добрая песню напісаў, ці дрэнна, адбываецца нейкі крытычны аналіз. І у час нейкага селфі свайго ты можаш зафіксаваць сябе менавіта такім, калі ты застаешся адзін са сваімі думкамі, са сваімі перажываннямі адносна жыцця, творчасці.
Ну вось так. Дзякуй. Вот усё добра, але гэта ўжо падзея, што Андрусь да нас завітаў, але ж у нас у горадзе таксама ёсць яшчэ падзеі. Ёсць падзеі, мы абавязкова зараз будзем глядзець афішу, і пакуль вы будзеце яе глядзець, калі ласка, не забудьте пра тое, што кандытарская фабрыка «Вітьба» усім дорыць шанец атрымаць прыз. Трэба сабраць 6 упаковак пірожных «Сноумакс», зайсці на сайт snowmaxigра.by і пакаштаваць густ удачы. Зараз глядзім афішу, потым павяртаемся і яшчэ паразмаўляем з нашым госцем. Бисквитный рулет «Мамита» и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Витебский областной методический центр народного творчества представляет выставку работ клубов народных мастеров. Умельцы Чашницкого и Толочинского домов ремесел представят разнообразные изделия ручной работы на суд зрителя и обменяются опытом в области изобразительного и декоративно-прикладного искусства. Выставка работает с 9:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку живописи художников Латвии «Мастацкая школа» имя Яна Розенталя. На экспозиции представлено 74 живописных работы выпускников знаменитой Европейской художественной школы, за долгие годы своего существования ставшей настоящей кузницей творческих людей. Классическая ориентация на традиции академической живописи не мешает молодым художникам применять новаторские идеи и экспериментировать в своих работах. Выставка открыта с 10:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на выставку графики Анастасии Гончаровой «Там, где нас нет». Хорошо там, где нас нет. С появлением человека меняется многое, и каким именно образом зависит от нас самих. Экспрессивная графика Анастасии Гончаровой – это не столько воспроизведение действительности, сколько выражение порождаемых этой действительностью в авторе эмоциональных переживаний. Своим творчеством автор транслирует идею непосредственного эмоционального воздействия на зрителя. Выставка открыта с 11:00. Малое мястэчка, схавацца без шансу, як свечка гарыш на абцасах на танцах. Малое мястэчка, апошняе лета, далёка, каб з'ехаць адгэтуль білеты. Чакаюць цябе ў касе чыгункі, час адкрывае старыя рахункі. Малое мястэчка, ты на абцасах, як свечка гарыш у пошуках шчасця. Птушкі, гнёзды, рано ці позна, рано ці позна. Рано ці позна, нельга застацца у пошуках шчасця, сыходзіць юнацтва. Птушкі, птушкі, гнёзды, гнёзды, рано ці позна, рано ці позна, рано ці позна. Нельга застацца у пошуках шчасця, сыходзіць юнацтва. Сыходзіць юнацтва. Дзякуй, Андрей. Я не хвалюся. Я спяваў эту песню, думаючы пра ваш горад, таму што у вас ёсць навучальная установа вышэйшая, і ведаю, што шмат людзей прыязджае менавіта са сваіх мястэчак, з малых вёсак у вялікі горад Вітебск, каб пачаць новае жыццё, каб дасягнуць поспеху. І вядома, што чалавек мусіць некуды выязджаць са сваёй малой радзімы у пошуках шчасця, але пры гэтым часам нешта губляецца. Не ведаю. Губляецца юнацтва, губляецца нешта такое няўлоўнае. Ёсць такое няўлоўнае. Хацеў яшчэ запытацца наконт карцін. Вось у цябе ёсць серыя карцін са снежным чалавекам. Так. Вось мне проста цікава, таму што пра снежнага чалавека так шмат казалі там у 80-х, там на пачатку 90-х гадоў, а потым такое адчуванне, што ён раптам кудысьці знік, на яго ўсе забыліся, і тут оп, і ён з'яўляецца на карцінах Андруся Такінданага. Справа ў тым, што гэта серыя ілюстрацый. Я, на жаль, зараз не змагу згадаць аўтарку, але я ведаю, што шведская пісьменніца
Вось, яна наведала Беларусь, ёй вельмі спадабаўся горад Мінск. Можа быць, калі б яна наведала Вітебск, то былі б серыі «Снежны чалавек у горадзе Вітебску». Але вось яна наведала Мінск і напісала такую кнігу пра снежнага чалавека, который патрапіў у горад Мінск. Вось. І сярод беларускіх мастакоў быў такі чэлендж. Мы рабілі вось ілюстрацыі да гэтай кнігі «Снежнага чалавека». Мае ілюстрацыі не ўвайшлі, але там зараз кніга гэта аздоблена, тым не менш, всё роўна вельмі класнымі ілюстрацыямі, усім раю паглядзець. Вось. Але працы засталіся, і я рады, што я ўдзельнічаў, што вось пра наш, па-першае, пра Беларусь узгадалі, шведскія аўтары. Такая тэма цікавая. Чаму б і не «Снежны чалавек у Мінску». Супер. І ніхто ж не ведае, як ён сапраўды выглядае. Вось гэты вобраз. Яны такі вельмі добрыя атрымаліся. Ўжо, напэўна, ёсць нейкія каноны ўжо, што ён павінен быць там трохі валасаты, трохі такі снежны, так. Ён на гэтых карцінах выглядае не такім, як звычайна, што яго трэба пужацца. Тут ён такі, цікавы, такі добренькі дзядзечка, такі, лахматенькі, лахматенькі, лагодненькі. Андрусь, вось адзін добры мой знаёмы мастак з Мінску, дарэчы, таксама, ён кажа, што калі не прадаваць свае працы, свае карціны, то можа так здарыцца, што будзе такі застой. Вось згодны з гэтым? Мне проста невядома, мы з ім размаўлялі пра тое, што як, гэта ж тваё, а як, аддаш і ўсё, цябе больш не будзе толькі, застанецца зараз там, рэпрадукцыю можна зрабіць. Трэба аддаваць, таму што калі ты ўвесь час будзеш перапоўнены нечым, то як жа ж нечаму новаму ўзяцца? Вядома, што прафесійны мастак, ён тым і вызначаецца, што ён неяк спрабуе там горш, лепш, але са сваёй творчасці будаваць сваё жыццё, там, жыць са сваёй творчасці. Вось. І я таксама лічу, што карціны мусяць прадавацца, таму што, што ты назапасіш, будзеш любавацца сам гэтым? Не, гэта ж табе дадзены талент, ты мусіш... Зараз проста як варыянт, іх фатаграфуюць у добрай якасці, потым можна ж зараз раздрукаваць уже на холст, і проста рэпрадукцыя, а арыгінал будзе ў мяне, напрыклад. Вядома, ёсць і такія варыянты, але мне здаецца, вось знаўцы мастацтва, людзі, которые сапраўды цікавяцца карцінамі, яны захочуць мець у сябе менавіта арыгінал, а не фотакопію нават на палатне. І мне здаецца, што гэта павышае нават каштоўнасць карціны, калі яны знаходзяцца ў розных калекцыях і калі ёсць магчымасць аддаваць вось так у добрыя рукі тое, што створана. Пасля мастак можа пісаць у анатацыі, што мае творы знаходзяцца там у Нямецчыне, у Амерыцы, у прыватных калекцыях. Можа нават дабаўляе. А, дарэчы, калі вярнуцца зноў да вёскі, у вёсцы як ставіцца, зразумела, што маці, там, бабуля, так, яны, гэта ж нашае, таму добра. Хаця, калі пашагала ўспамінаць, усе так родныя глядзелі не вельмі добра на яго шэдэўры. Вось у вёсцы як ставіцца да твайго жывапісу? Ці бачылі ў вёсцы мой жывапіс? У меня такое ўзнікае пытанне. Зараз ужо бачылі. Зараз ужо бачылі. І яшчэ ёсць... Я там размаляваў хату дзядулі і яшчэ там адну хату ў вёсцы размаляваў. Вось, таму сапраўды бачылі. Прабачце, у той хаце ведалі, што вы размалёўваеце? Ведалі. Я памятаю, гэта было... Інтэр'ер. Звонку, так, фасад. Вось калі гэтая карціна дзядуліна хата, і там я разглядзеў, на ёй ёсць... Малюнкі, так. Гэта сапраўды малюнкі на хаце звонку. І таксама другім вяскоўцам я фасад распісаў. Гэта было, калі я яшчэ вучыўся, мне гэта было цікава, як гэта так, вось мне дазволілі, яшчэ нейкіх цукерак там далі мех. Это было круто, что ты зараз буду этим пензлем на фасаде там рыцараў маляваць, зуброў. А сюжэты ўзгаднялі, дарэчы, ці... Вось табе, Андрусь, фасад. Творчая свабода была, гэта нешта неверагоднае, сапраўды, таму што гэта ж такая адказнасць, я пасля зразумеў, што людзі жывуць у гэтай хаце, вось малюнкі выходзяць там вонкі, і ўсе будуць глядзець, што там намалявана. Вось, але, напэўна, мне быў нейкі там унутарны цэнзар, который мне не дазваляў рабіць там нейкіх хуліганстваў. Вось. Але гэта ж усё было даўно? Гэта было даўно, так. А зараз вы не рэстаўравалі, як мастак, рэстаўратар, тое, што намалявалі тады? У вёску гэтую паехаць і паглядзець? Можна. На дзядулевай хаце там некаторыя малюнкі яны прыбраліся, але вось асноўны ён застаўся і проста яго
пакрылі лакам, каб ён так далей захоўваўся, там умацавалі. Вось. Я думаю, што трэба просто можна яшчэ такі зрабіць цэлую вёску, калі пагадзяцца, канешне ж, вяскоўцы, так? Слухайте, это і цікавая такі ідэя. музей пад адкрытым, не музей, выстава. Вось можна прыехаць у вёску Вось тая персанальная выстава. Я думаю, што вось гэта вельмі каштоўная думка для сучасных мастакоў зрабіць такі пленэр выязны, калі мастакі выязджаюць і распісваюць вясковыя хаты звонку. Гэта было б вельмі крута, на самой справе. А рэлігійныя сюжэты, вось рэлігійныя сюжэты, ты казаў, што вывучаў яшчэ потым, я так разумею, для таго, каб пісаць гэтыя карціны, яшчэ іканапіс 19 стагоддзя. Ну, гэта так не супала. І проста, калі я працаваў мастаком-рэстаўратарам, то у нас у музеі цудоўная калекцыя беларускага іканапісу. Гэта такое, ну, мора беларускага мастацтва, таму што вядома, што ён не заходнееўрапейскі, іншы падыход. Ён і не рускі, вось, а ён менавіта такі наш самабытны. Працы ў нечым наіўныя, вось, у нечым такія трохі дзіцячыя, але ў іх ёсць глыбіня, у іх ёсць самабытнасць неверагодная. І гэта спачатку, магчыма, яны могуць падавацца такімі, што это, от я магу лепш намаляваць, там, мая дачка ў 5 класе лепш зробіць, ну, ёсць такія. Але пасля, калі ты гэта вывучаеш, разумееш глыбіню, разумееш цеплыню гэтых працаў, што яны жывыя, вось. І я па сваіх службовых абавязках меў стасункі з гэтым іканапісам і упэўнены, што ён паўплываў на маё мастацтва. Ёсць у мяне рэлігійная серыя, гэта крыжовы шлях, вось, працы зробленыя на просьбу знаёмага ксяндза, вось, і ну, было вельмі так адказна да іх падыходзіць, я баяўся, але ну, вырашыў, што ну, чаму не паспрабаваць, тым больш ужо ведаючы пра беларускі іканапіс, ну, нешта паспрабаваў зрабіць сваё. Ну, спадабалася вось ксяндзу непасрэдна тое, што ты напісаў? Ну, я спадзяюся, ну, ведаеце, ксяндзы ж людзі выхаваныя. Ну, крытыкі не было, што ну, і на гэтым всё, больш не трэба пісаць на гэты, там такога не было. Ну, на самой справе было некалькі выставаў менавіта крыжовага шляху. Я выстаўляў іх у цэнтр сучаснага мастацтва, і пасля крыжовы шлях ён быў у, дарэчы, была выстава у віцебскім касцёле, вось, у дамініканаў. Ну, значыць, всё нармальна, я спадзяюся. Ну, добра. Як мастак мы зразумелі, што гэта можа і асноўнае такое, так? А яшчэ зараз, я так гляджу, таксама сачу крыху за твоей творчасцю, запрашаюць на паэтычныя вечарыны. На паэтычныя вечарыны зараз можаш сказаць, што я паэт? Не магу такое, я не паэт, укрый мяне, Божа, так? Паэт, ну, я пішу нейкія тэксты, пішу песенькі, вось. Часам так здарылася, што песні з'елі вершы. То бок, песня, яна патрабуе нейкіх сваіх законаў. Там нейкі меладызм, там нейкая рытмічнасць, вось. І калі нейкая спрошчанасць, і большасць тэкстаў яны перарастаюць у песні. Калі ёсць нейкі там асадак, нейкія вершы, которые могуць жыць без музыкі, то, ну, іх не шмат, ну, але яны ёсць, і вось сапраўды быў паэтычны вечар. Я вельмі хваляваўся, але ну, зараз ёсць такая мода паэтычная, і гэта вельмі класна, таму што ну, не ўсё нам жыць нейкімі праблемамі, там, праблемамі матэрыяльнымі, вось. Вельмі класна, калі ёсць у краіне паэтычныя вечары. І для мяне гэта быў вялікі гонар, таму я не мог адмовіцца. Вось. Лічу, што паэзія гэта вельмі класная рэч. Мы вось літаральна падчас мінулай нашай сустрэчы з Владзімірам Паповічкам ўжо пра гэта кажам. Так, узгадвалі пра вось гэты зараз модныя паэтычныя батлы. Ну, вось, напрыклад, як у Мінску, там Мікіта Найдзёнаў рабілі, там з Рыжковым. А цяпер ж ёсць і рэп-батлы, Аксімірон. Што бліжэй? Вось гатовы зараз паўдзельнічаць у рэп-батлы? Не з намі, не з намі. Толькі з Сержуком можна паспрабаваць. На самой справе з цікавасцю сачу вось за гэтай моднай культурай сучаснай. Гэта так, і вось, дарэчы, была песня пра меламана, міленіала, который з'еў. І так апынулася, што вось зараз вось эта моладзь, ну, ты, хто нарадзіўся там прыблізна там у 2000-х годах, каму зараз 17 гадоў, яны з'елі панкаў, праглынулі нефармалаў, рэйвераў. Цяпер вось неяк так всё, ну, няма такіх вось яркіх персанажаў. Мікс атрымаўся. Атрымаўся такі мікс, сапраўды. І вось цяпер актуальна нейкія рэп-батлы. Гэта крута, цікава. Гэта, ну,
падымае на нейкі новы ўзровень тэксты там песняў, вось, там ужо нейкія свае законы жанру, свае героі, которых мы там, магчыма, не разумеем, але которые існуюць і которые неяк уплываюць на сучасную культуру. Я з цікавасцю за гэтым сачу і з задавальненнем паўдзельнічаў бы ў рэп-батле. Трэба рыхтавацца. Толькі з кім, каб пра каго пісаць, трэба ведаць. Так. Ну а зараз мы можам чакаць зборніка вершаў? Ну, уже на паэтычную вечарыну схадзіў. Не, таму што я лічу, што маім вершам дастаткова Фейсбука, дастаткова соцсетак, дастаткова паэтычных вечароў. Кніга гэта сур'ёзна. У нас ёсць цудоўныя аўтары, которые вартыя кнігаў, вось, которые выдаюць кнігі. Мне дастаткова вось нейкай сацыяльнай там інтэрнэту, мне дастаткова онлайн-прасторы. Вось цікавы чалавек, Андрусь. Музыкант, але поўны альбом не. 7 песенек, вось назовём яго «Хостел». Мастак, не хочацца рабіць персанальную выставу. Паэт, паэт, але не хочацца выдаваць сваю кнігу. Сапраўдны такі... Падабаюцца рэп-батлы. Сапраўдны беларус Я паўдзельнічаў. І вельмі блізка да нас. А вы, дарэчы, Андрусь, як... Слухайце, але так трапна гэта ўсё прасеклі. Як ёсць. Таму што, ведаеце, сапраўды так, як бы, аддаваць сябе цалкам нечаму, так думаеш, а можа быць, не пацягну, а вось трошачкі пакаштую, давайте там трошечки солі з'ем, трошечки цікаво. А дзесьці пасалажу крыху. Дзесьці так. А глядзі, як вось цябе ўспрымаюць, за свайго ўспрымаюць з розных бакоў? Музыкі як музыку, мастакі як мастакі, ну вось паэты тут яшчэ толькі пачынаецца, так? Так. Як вось мастакі лічаць цябе мастаком, ці мастакі лічаць цябе музыкам, а музыкі лічаць цябе мастаком? Да, мастакі думаюць, які ён мастак? Можа, нешта малюе, ён ж музыка, да. А музыкі думаюць адваротнае. Мне ёсць сябры і ты, і для мяне гэта вельмі каштоўна, таму што, будзем шчырымі, сярод мастакоў ёсць там траблы і высвятленне адносінаў. Што, не, гэтаму я рукі не падам. Таму што людзі вельмі так сядзяць глыбока ў сваёй прафесіі, яны вельмі раўнівыя, яны аддалі ўсё жыццё на тое, каб спраўдзіцца як мастакі. Для іх гэта вельмі ўсё важна. І для іх там сапраўды гэта трагедыі, калі там яны там прызнаюць адзін аднаго ці не прызнаюць, там гэта там сапраўдны мастак, гэта там апапсіўся, вось. То мне мой статус дазваляе не моцна не перажываць за гэты кошт, не моцна не сядзець у гэтым ва ўсім, а быць зычлівым з усімі мастакамі і мець добрыя стасункі там з усімі мастакамі, там незалежна ад накірунку, стылю, там школы, вось, і трохі так збоку назіраць за мастацкім працэсам. Гэта я разумею, што, магчыма, гэта трохі баязлівая пазіцыя такая, там, не ўвасці ўсю гэту бойку да канца, але для мяне вельмі каштоўная. Мець такі філасофскі пагляд на ўсё гэта. Вось. Таму што, найперш, я лічу, што ты там можаш быць мастаком, музыкам, але найперш ты там жывая душа, ты чалавек, які мае сваю там асобу, сваю годнасць. Вось трэба пачынаць з таго, што ты там жывая душа, што ты там чалавек, што ты асоба, якая там мае сваю годнасць. А пасля ўжо ты мастак. Ўсё ж такі. Вось. Вядома, што ёсць прафесіяналы, которые найперш мастак, альбо там найперш выканаўца на скрыпцы ці на мандаліне, і ён усё жыццё паклаў, ён так завастрыў свой талент, як іголка, ён такі дасканалы. Вось. І я шаную такіх людзей, але сам я разумею, што у сілу нейкіх абставінаў не магу такім быць. Для гэтага мусіць быць там супермагутны інтэлект, там супермагутная воля. Ось я разумею, што найперш я чалавек. Ось я чалавек, пасля там ужо неяк я магу там вызначацца там, да якой я прафесіі належу. Вось. Па-першае, Сяржук, які вынік можам зрабіць? Гэта прыгожы маналог атрымаўся, які можна на цытаты расцягнуць. Па-першае, мы зразумелі, ты асоба і я асоба, а потым ужо будзем высвятляць. А пасля журналісты, і галоўная душа, вось да чаго мы прыйшлі. Добра, Андрусь, а зараз раю паглядзець разам з намі вясёлага чалавека, асобу, а пасля ўжо вядучага Александра Крэнмана, і хто да яго патрапіў у тэлек. Вива Куба! Я сегодня специально оделся как
тренер Рокки Бальбоа, чтобы узнать у людей, кто, на их взгляд, самый крутой рэпер. Пойдемте. Не знаю, кто там крутой. Ну, какой-нибудь рэпер, ваш любимый. Дмитрий Маликов. Ну да, Хороший. хороший. Помните какую-то песню его? Какая сейчас? Ты одна, ты такая, я тебя знаю. А, я сам не Ну, знаю. может, Игорь Корнелюк, помните? Ну да. Какую песню вспомнил? Не помню сейчас. Там для меня горит очаг. Помните такую? Да. Не знаю. Вот исполнитель хип-хопа. Кто, на ваш взгляд, самый крутой в данный момент? Не могу сказать. Ну, из последних рэперов кого вы слушаете? Никого не знаю. Я. Ну-ка, зачитайте что-нибудь. Спасибо, хорошего дня. У вас такой классный смех. Спасибо. Не знаю. Мой сын, он рэпер. Он играет на гитаре, сочиняет музыку. Хорошего дня, спасибо большое. Ну, хоть какую-то фамилию. Филипп Киркоров, нормальный рэпер? Всех тошнит от рэперов. Рэпер? 0. 0. Есть такой. Не знаю, даже Тимати, наверное. Кто, на ваш взгляд, самый крутой рэпер? Джарахов. Тоже Джарахов. Тоже Джарахов, а у тебя? Оксимирон. Ты ж только что был за Джарахова. Как быстро ты меняешь свое мнение? Что ты сейчас скажешь? Филипп Киркоров? Нет. Оксимирон. Вы его слушаете? Ну, я всех слушаю, но он мой фаворит. Он крутой, да? Конечно. Спасибо большое, хорошего дня. Ну и в завершении дамам рэпака. Это был Коренман. На сегодня все, пока. На жаль, час у нас вокамгненна просто праляцеў за гэтай цудоўнай цікавай размовай. Ну і мы не можам не скарыстацца магчымасцю апошнія мінуты нашай праграмы аддаць нашаму госцю, каб паслухаць песеньку, вось як ён сам кажа. Андрусь, дзякуй вялікі, што знайшоў усё ж такі час. Плёну табе. І неважна ў чым. У жывапісу, ці песні, ці гэта вершы. Вось душа, галоўная душа. І яшчэ раз паслухаем песню у выкананні Андруся Шчыры дзякую, Такінданова. што запрасілі. Для мяне вялікі гонар быць у вашым цудоўным горадзе і мець магчымасць паразмаўляць праз вас з усім рэгіёнам нашым цудоўным. Дзякуй. А мы ўсё у джинсиках і кедах, а мы ўсё з падскокам раз, два, тры. Бяжым, задзерлі галаву у неба, ну а жыццё намотвае гады. А мы ўсё сабе купляем цацкі, імя якім музычны інструмент. А наша праца для другіх не праца, а так блазнота марны сантымент. Не солідныя музыканты быццам дзеці цалаваныя. Не солідныя Богам цалаваныя. Даруйце нашы дарагія жонкі, нам вашы вусны мёду саладзей. Але рубель музыкі хоць і звонкі не выпадае роўна дзень у дзень. Даруйце нашы дарагія маці за пуцявіну веры і надзей. Ажно дагэтуль мы па сцэне скачам, ажно дагэтуль прагнем быць вышэй. Не солідныя музыканты быццам дзеці цалаваныя. Не солідныя Богам цалаваныя.